Дарагі святы Мікалаю, мы вельмі чакалі вас і рыхтаваліся да сустрэчы з вамі. Прашу вас займаць ваша месца, Ой, дзякую, дзякую. А мы вам нешта цікавае заіграем, заспяваем і раскажам. Давайце паслухаем. Здаецца, сёння Езус нарадзіўся, і прыгожа ручкі склаў свае малыя. Він такі маленькі, благаславіў ужо ўсіх людзей, хто заспяваў Яму. Заспяваем Езусу, весяліцца табе ўся зямля. Заспяваем Езусу, весяліцца табе ўся зямля. Гэту песню прынясе нам сёння вецер, і ад дрэваў мы пачуем сёння спевы. Гэта песня сталася ў свеце, хай усё мацней, мацней гучыць. Езусу, весяліцца табе ўся зямля. Заспяваем Езусу, весяліцца табе ўся зямля. Мікалаю, Мікалаю, пэўна, ты мяне шукаеш, каб салодкі пачастунак мне прынесці ў падарунак. Ну а што ж я маме, тату падару, сястрычцы, брату? Сястрычцы, брату, падскажы, мо па цукерцы падаруем сваё сэрца. Зіма, мароз, пагодны дзень, а снег, як зорны шчыт, іскрыцца. Прыгрэла сонца кагадзень, не хоча Дзед Мароз скарыцца. А дзеці дружнаю гурвой прастуць з лесу цераз ляды і елку цягнуць за сабой, як радасна прыйшлі каляды. Дзева святая, Сына калыхала, шчасце бязмерным ціхенька спявала. Люлі, люлі, ля, ты маё дзіцятка, люлі, люлі, ля, вечна немаўлятка. Анёлы Божыя радасна спяваюць, песняй прыгожай дзіцятка вітаюць. Люлі, люлі, ля, спі, нябесны дзіціч, люлі, люлі, ля, слаўны каралевіч. Каб змяніўся свет усенькі, каб людцы збаўленне мелі, нарадзіўся сын маленькі, Божы сын у людскім целе. Усе краіны, звязы, роды, без резні і перашкоды, каб не выбралі нікога, акрамя жывога Бога. Ты ж цар Ірад, маеш трон у цёмнай цемры цёмных дзён. Зрэшты, людской дабрыні, любові, спадзяванай патолі, звычайнай узаемнай цеплыні, як зорачкі, запалім сваё сэрца, саломінкі малітву раскладзём, каб мог ты ў іх суцешыцца, сагрэцца, святой ноччу, кожным светлым днём. Дзецям сягоння дазволена позна спаць не ісці, бо ўжо скора убачаць яны, нібы птушачкі з неба, самую першую зорку. Свет такі чысты, і ён не забрудзіць белых адзежаў анёлаў. Радасцю яснай поўняцца грудзі, вечар на дзіва вясёлы. Кожны бліжняму дзелім, падносім лісцікі белых аплаткаў. Ціха анёлы спускаюцца ў госці ў бела-бялюнькіх апратках. Вось ужо зорачка успыхнула і свеціць, не абмінае нікога. Свята прыйшло, дачакаліся людзі. Сёння народзіны Бога. Белы аплатак на часткі ламала добрая маціна наша рука. На масцярожна прастол падавала, а на шчацэ заглушала сляза. Дзеці на сцюжу праз вокна глядзелі, звалі Марозка, прыйшоў на парог. Матчыны вусны ціхенька шапталі: «Дзеткі, не бойцеся, з намі ёсць Бог». Езусе Хрысце, а мо ў Бэтлееме у стайні сцюдзёнай ты чуў тое ж мох? Можа, Марыя табе прашаптала голасам стомленым: «З намі ёсць Бог». Збаўца ў яслях, святое дзіцятка, дзякуй за сціпласць, з якою прыйшоў. Дзякуй, што там, у маёй роднай хаце, месца сабе нарадзіцца знайшоў. Вочы малечаў на маці глядзелі, так, як яна, заспяваць я не мог, ейны жа словы. у душы палынелі. З намі заўсёды, заўсёды ёсць Бог. Ці знала ты, Марыя, што тваё дзіця хадзіць будзе па водах? Ці знала ты, Марыя, што тваё дзіця будзе збаўцам для народаў? Немаўля, што гуляеш ты, прыйшло кручэнне цябе. І той, каму жыццё дала, жыццё дае табе. Ці знала ты, Марыя, што тваё дзіця адновіць рух сляпому? Ці знала ты, Марыя, што тваё дзіця рукою спыніць шторм? Немаўля, што гуляеш ты, прыйшло нябеснае жнява, калі глядзіш на сына, то бачыш Божы твар. Вашы сляпы, большие глухи, и мертвый оживе. Ускочыць храмы, прамовіць нямы, хвалу Ісус табе. Ці знала ты, Марыя, што тваё дзіця Що існує? Ці знала ты, Марыя, што тваё дзіця над светам запануе? Немаўля, што гуляеш ты, когда што цемру перамог. І той, хто ціха спіць у яслях, вялікі істы Бог. Ну, дзякуй, дзякуй. Класны падарунак. І такі самы падарунак і для вас. А я усім вам жадаю, каб у кожным вашым сэрцы нарадзіўся маленькі Езус і пасяліўся там назаўсёды. Дзякую. А мы пайшлі за падаркамі.